Как-то архивы Комитета госбезопасности Парижскому району. Вы все время волнуетесь, не волнуйтесь. Я не могу. Вот, а уже вы говорите. Разумееце, справа ў тым, што кажу, што пасля 20-го года я перастаў выходзіць на сцэну, таму што ні на каго выходзіць, толькі да вас. А праўда, ну, раней хоць раз у год і быў канцэрт у Мінску, а зараз усе паз'ехалі, усе параз'язджаліся, ну, тут у Рыгу прыедзеш, людзі сядзяць, слава Богу. Добра. Ну, о, ёсць такая песня, якая называецца «Цяжкая шэрая хвіліна». Звыкла жанчыны вельмі любяць, сказать, спяваць пра тое, што яе ніхто не заўважае, што яна такая, так сказать, хорошая, так сказать, она мягкая и пушистая, а на самой справе там никто, ну, при этом она скупо одевается, да и спявае пра сваё каханне. Так? А вот мужчына, который, так сказать, ну, которому не шанцуе, которому ў жыцці, ён звыкла не спявае пра тое, што ён такі адзінокі, ён проста бярэ чарку, налівае сабе туды гарэлкі і п'е. І песня называецца «Цяжкая шэрая хвіліна». Я яе не спяваю, таму што яна вельмі падобна да песні, ну, акордамі падобна да песні «Мы ехали до Могилева». Тым не менш, скажу, вот такая песня. Это посвящается всем мужчинам. Цяжкая шэрая хвіліна, сплывае кроплямі туман. Чарговы раз з чарговаю жанчынай чарговы пачынаецца раман. Нібыта горы не бывае, сінее шклянка у руках, але ніхто ўжо у яе не налівае, няшчасці дэфілююць па кутках. Пануе толькі безнадзея. Непараўнальна у горшы бок. Жыццё змяняецца, шарэе і валіць, як па пальцах малаток. Але здараецца магчымасць рэальная, каб зноў вярнуцца ў стан нармальны і з прыгожаю жанчынай чарговы распачаць зноў раман. На кветкі столік у рэстаране, у кішэні знойдзецца рубель. Вось-вось па ціхім неўтульным акіяне упэўнена паімчыць ваш карабель. У зрэнках гойдаецца неба, хоць зрэнкі зранку не пілі. Ты быў пакінуты нікому не патрэбным, як згублены сцізорык на зямлі. Але здараецца магчымасць на тое, каб вярнуцца ў стан нармальны і з прыгожаю жанчынай прыгожы распачаць зноў раман.